Пакуль жыхары Гомельшчыны адпачывалі і адзначалі новы 2019 год, праваахоўныя органы рэгіёна працавалі ва ўзмоцненым рэжыме. Сур'ёзных правапарушэнняў і злачынстваў падчас масавых гулянняў не зарэгістравана. На тэрыторыі вобласці прайшло больш як 70 мерапрыемстваў, прысвечаных сустрэчы новага года. У іх прынялі ўдзел каля 44 тысяч чалавек. Пераважная большасць, амаль 25 тысяч, святкавалі ў Гомелі. Грамадскі парадак забяспечвалі супрацоўнікі органаў унутраных спраў і ваеннаслужачыя ўнутраных войскаў. Здарэнняў, злачынстваў альбо адміністрацыйных правапарушэнняў у месцах народных гулянняў не зафіксавана. У выніку неасцярожнага выкарыстання піратэхнічных вырабаў за медыцынскай дапамогай звярнуліся 4 чалавекі. Траўмы былі атрыманыя па-за межамі правядзення святочных мерапрыемстваў. У двух выпадках пацярпелыя знаходзіліся ў стане алкагольнага ап'янення. В частности, в Речицкую больницу обратилась местная жительница, которой был поставлен диагноз повреждения глаза. И было установлено, что женщина, находясь в состоянии алкогольного опьянения, зажгла петарду в руках, она взорвалась, в результате петарда попала в глаз. В настоящее время ей оказана медицинская помощь. Нагадаем, выкарыстанне піратэхнікі у месцах масавага знаходжання людзей і паблізу жылых будынкаў катэгарычна забаронена. Парушальнікам пагражае штраф до 30 базавых велічынь.